Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, пры мікрафоне Маша Калеснікава і ура-ура, сёння мы будзем зноў размаўляць з вамі пра музыку. Гурт Стары Ольса нядаўна вярнуўся з амерыканскіх чацвёртых па ліку гастроляў і вось збіраецца крыху спыніцца на радзіме і парадаваць беларускіх прыхільнікаў сваёй творчасцю. Тут удзельнікі гурта Ілля Кубліцкі і Марыя Шары сёння госці нашага жывога эфіру. Прывітанне. Прывітанне. Я хочу яшчэ нагадаць, што нас можна не толькі слухаць на хвалях Еўрарады, нас можна яшчэ глядзець і ў сацыяльных сетках, у Фейсбуку, Аднакласніках і ВКонтакце. Калі ласка, задавайце пытанні нашым гасцям пад відэастрымамі, і за лепшае пытанне Марыя і Ілля падораць вам апошні альбом гурта «Вада, хлеб і солод». Боже, хмель і солод. Я без хлеба. Прошу прабачэння. Возьмем на заметку. Карацей, 14 красавіка і 22 красавіка вы збіраецеся даць вось так па вяртанні на радзіму канцэрты. Гэта будуць канцэрты ў Брэсце і ў Мінску. Гэта будзе прэзентацыя альбома? Для Брэста так, это будзе прэзентацыя альбома. Па-першае, у берасці мы ўжо не былі гады 2, можа быць і 3. І якраз вот да паездкі ў тур мы паспелі прэзентаваць Менску, ў Гародні, ў Гомелі. Вось да берасця якраз толькі зараз даедзем. Але зараз такая як бы хуткая навіна. Мы вырашылі перанесці канцэрт з ГКЦ в ТТ «Фантазія». Вось будуць пра гэта яшчэ дадаткова паведамлена. А з чым гэта звязана? Справа ў тым, што ў нас вечная такая барацьба, што тыя, хто хочуць танчыць, яны не могуць сидзець у крэслах. Вось. А ёсць людзі, якія хочуць проста прыйсці як у тэатр паслухаць канцэрт. І атрымліваецца, што як бы адны хочуць адно, другія хочуць другое, і вырашылі зрабіць, каб было хораша ўсім. Таму перанесем, падчас канцэрта можна будзе і сесці глядзець, да, і паскочыць, і як бы вольна сябе больш адчуваць, калі душа патрабуе. Так, а што чакаюць менчукі? Гэта будзе канцэрт у рэстарацыі, піваварні, называецца «Друзья». І там будзе проста як бы танцавальны такі концерт, можно сказать. Там можно так само и посидеть, выпить пиво, а можно потанчить. Короче, такая вольная атмосфера. Да. Абсолютно можно быть разнявольным. Мы приехали, и вот давайте разом разняволимся. Да, и... Отчуть себе у карчме, можно сказать. Да, его перенесіся ў сярэднявечны Менск. Будем святкаваць атрыманне магдыбургскага права ў Менску, можна так, і пакажам крачомнае жыццё таго часу. І зараз пасля, конечно, ўсіх гэтых тураў, скажем так, Стары Ольса в найлепшай сваёй канцэртнай форме, таму я шчыра запрашаю всіх, вы атрымаеце задавальненне. Давайте, дарэчы, зараз паслухаем, так, песню з апошняга альбома. Со мной кране мою косу, со мной танцуйте колами и будете усе ровными, святите ночь походнями с паненкою старой. Тирана, оти поздно вы здоровые, тихворыя, опошню ночь под зорами сустрэнете со мной. Сябры, што сёння мы слухаем музыку гурта Стары Ольса, і удзельнікі каманды Марыя Шары і Ілля Кубліцкі сёння госці нашага жывога эфіру. Я нагадаю, што нашым гасцям можна задаваць пытанні, і за лепшае пытанне вы атрымаеце
у падарунак апошні альбом гурта «Вада, хмель і солад». Дарэчы, сёння ўвечары у Мінску адбудзецца цырымонія ўручэння ўзнагарод, музычных узнагарод «Эксперты Бай», і альбом старога Ольсы, гэты самы альбом «Вада, хмель, солад» намінаваны на прыз за лепшы фольк-альбом. Вось ці плануеце вы атрымаць гэты прыз? Прызнавайцеся. Ну, безумоўна, да, мы пойдзем, да. Атрымаць гэты прыз мы пройдзем. Просто я хочу адзначыць, што все ж таки мы не называем нашу музыку фолк, да? Мы все-таки гурт сярэднявечнай музыкі, але так как няма такой номінацыі, то нас заўсёды адносят да фолка. Паглядзім, просто калі паглядзець наших, як бы сказаць, супернікаў, там сапраўды фолк, але наш стыль музыкі трошки іншы. Але спадзяемся таксама, калі атрымаем, гэта будзе добра. Добра, давайте звернемся, відаць, да Амерыкі, таму што па ёй заўсёды шмат пытанняў. Вось Марыя у размове перад эфірам сказала, што гурт збіраецца ўжо ўзяць паўзу, таму што ўсё ж стаміўся ад гэтай бясконцай Амерыкі. Так, зараз мы сапраўды збіраемся ўзяць паўзу на год, на паўтары, і наш накірунак не проста адседзець дома, загараць і нічога не рабіць. Маўляў, грошай зарабілі. У нас есть новыя планы. Хочацца вельмі прабіць сабе шлях у Великабрытанію. А чаму менавіта туды? Таму што адтуль ёсць цікавасць, і ўжо такая назіраецца сталая цікавасць. Калі шмат людзей пішуць, задаюць пытанне, калі у вас будзе UK-тур. Таму што гэты накірунак цікавы. І в іншую краіны Еўропы. Все ж таки в Европе, разумеете, нашу музыку и средневечную культуру разумеют лепш, это ближэй, гэта больш знаёма, і фэсты лепшага ўзроўню, таму там мы адчуваем сябе як суеталерцы. І гэтага ўжо не хапае, бо ўсё ж такі амерыканскія фэсты гэта ў большай ступені такі medieval Disneyland. Это такі больш фэнтэзі фестывалі. І в прынцыпе проста ездзіць в такія працяглыя туры больш за 2 месяцы, і з перапынкам там у 2-3 месяцы не паспяваеш проста аднавіцца, і гэта стомленасць яна накапліваецца, і проста потым можа парушаць мікраклімат гурта. Нават так, таму што ні для кого не сакрэт, все мы там і сварымся, і мірымся, і прыціраемся адзін да аднога. Скажу, што першы тур, конечно, было складана, таму што мы ніколі не ездзілі в такія вялікія туры, і эмацыйная насычанасць вельмі вялікая, таму што ты амаль кожны дзень граеш канцэрты, амаль кожны дзень ты выкладваешся на поўную і просто не паспяваеш аднавіцца. А акрамя тых канцэртаў, праца ў Амерыцы, пра тое, якраз учора, пэўна, не дасказала на сустрэчы для менеджераў музыкаў, канцэрты за мяжой, што у Амерыцы вельмі важная праца з публікай, і чым большы, чым шчырэйшы твой кантакт з аўдыторыяй, тым большы твой поспех. Таму пра што я кажу менавіта, што выйсці на сцэну і проста сыграць свае ноты гэта мала. Гэта проста 30%. Далей павінен быць круты канферанс. Кожны канцэрт павінен быць унікальным. Тут зараз для гэтай публікі, у гэтых абставінах, гэта імправізацыя, самі паводзіны на сцэне, таксама камунікацыя з сваёй аўдыторыяй пасля канцэрта, адразу пасля канцэрта, калі ідзе продаж дыскаў альбо іншага мерча, і таксама камунікацыя в інтэрнэце. Калі пішуць водгукі, запыты, то бок такая праца з людзьмі, тады можна круты досвед. Тады можна проста спадзявацца на поспех, таму што калі ты в больш шчырым кантакце са сваімі фанатамі, а ў Амерыцы ёсць такія трушныя фанаты, которые гатовы разбіцца проста ў доску, але зрабіць для цябе ўсё, і гэта яно падкупае. То в пэўны момант яны могуць стаць спонсорамі наступных тваіх нейкіх запісаў, наступных тваіх нейкіх канцэртаў, і проста ад сваёй любові аддаць для цябе ўсё.
Прадаць дом у Каліфорніі. Слухайце, ну вось пасля першых гастроляў ваш лідар Зміцер Сасноўскі казаў пра тое, што, маўляў, вось такім чынам пачынаюць і амерыканскія, ў прынцыпе, гурты, так, яны некалькі гадоў запар ездзяць па Амерыцы, граюць дзе толькі можна, ну, а потым ужо іх там заўважае які-небудзь Universal, запрашае, ну, і ўжо іх кар'ера ляціць у гару. Вось вы зараз робіце перапынак, ці не занадта рана вы ўсё ж вырашылі спыніцца, і чаму ўсё ж ёсць нейкае расчараванне, можа быць, вы больш раней чакалі нейкага поспеху? Ну, я не скажу, што ў нас быў такі взлёт адразу пасля першага тура. Вы зразумееце, што гурт, якому ўжо амаль 20 год, і ў нас уже ёсць тут свая напрацаваная аўдыторыя, свае запісы, канцэрты, сваё стаўленне і тое, да чаго мы ўжо прывыклі і на свой нейкі ўзровень выйшлі, то прыехаўшы туды, мы пачынаем всё спачатку. Нас ніхто не ведае. Хто мы, што мы, дзіўная, просто вузканакіраваная музыка, якую яшчэ трэба зразумець, інструменты. З-за ўсяго гэтага, конечно, ўсё гэта унікальна. Вось, і на гэтым ты спрацоўваеш, што такога там няма, мы зараз вам пакажам штосьці тое, што вы да гэтага не чулі. Таму можна сказаць, што мы ўсё пачынаем спачатку, мы прабіваем сабе дарогу, мы граем шмат канцэртаў для таго, каб вцягнуць просто натуральным чынам больш людзей, ахапіць больш штатаў і ахапіць розныя пляцоўкі, ад бараў да фестываляў, універсітэты, бібліятэкі публічныя. Ну і скажу, што нам удалося выйсці пасля першага тура. Нам прапанаваў ТВ-канал Нікалодзіум, як бы взял нашу музыку, і мы паўдзельнічалі в адным з шоу аднаго вядомай зоркі скейтборду. Вось, якраз была размова там пра сярэднявечча, пра танцы, пра музыку, і все это непасрэдна ў гэтым удзельнічаў. Ёсць у нас новыя планы на новае ТВ, але я не магу пакуль вам проста пра гэта сказаць, таму што я парушу дамоўленасці пэўныя. Вось, пэўныя зрухі, конечно, ёсць, але кажу, што зараз хочацца больш на Еўропу. Ну, бліжэй дадому. Так, я нагадаю сябры, што сёння госці жывога эфіру Еўрарадыё, гэта Марыя Шары і Ілля Кубліцкі, удзельнікі гурта Стары Ольса. Калі ласка, задавайце ім пытанні. Вось, дарэчы, пытанне ўжо і прыйшло, зараз я яго агучу. Антось Шэпаў піша: сябры, як вы адчуваеце сябе, вярнуўшыся на радзіму? Ці ёсць у вас пачуццё ў грудзях, што вы дома у той момант, калі прыязджаеце? Для мяне гэта пачуццё бескаштоўнае. Ну, конечно, ёсць гэтае пачуццё. Вось, і просто шмат хто задае адразу пытанне: а вы збіраецесь там заставацца там назаўсёды? Я хочу сказаць, што не, заўсёды хочацца даваць канцэрты, да, на Беларусі, за мяжой, але вяртацца дадому, вось, на радзіму. Таму у мяне, напрыклад, ніякага жадання там з'ехаць у ЗША і застацца там няма. Марыя, вам замуж не прапановвалі амерыканцы? Признавайтеся, а то там на минулом эфире у Олеся Чумакова вашего пытались. Скажите, а Мария замужем ці не? Были разные ситуации, или бачите, я вернулся до дома Менска. И у вас есть шансы, сябры мужчины. Мы мусим перерваться на невеликую паузу на новины на Еврорадио, и неўзабаве вернемся до нашей размовы. Будьте тут. Ногах туго обтянуты кожей, стены как струны звенят, силой неведомой сложены. Дом мой на двух ногах, будто от ветра шатается, а упадет не считается, а упадет не считается. А ведь где-то в луче света ангел мой играет.
этажам велено быть начеку, а по гостиным этажам Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. 5 нашых суайчыннікаў былі шпіталізаваныя ў Пскоўскую абласную клінічную лякарню ў Расіі з ударамі і пераломамі пасля дарожна-транспартнага здарэння. ДТЗ адбылося каля 5 гадзіны раніцы сёння ў Стуга-Красненскім раёне Пскоўскай вобласці. На ўчастку, дзе вяліся дарожныя працы, сутыкнуліся мікрааўтобус «Мерседес» з Беларусі і экскаватар «Вольва». Вінаваўцам аварыі быў кіроўца экскаватара. Выконваючы разварот на праезнай частцы, ён не пераканаўся ў бяспецы манеўру. Агулам у мікрааўтобусе былі 9 грамадзянаў Беларусі. Сёння гадавіна тэракта ў мінскім метро. 7 гадоў таму, блізу 18-й, на станцыі метро Кастрычніцкая прагрымеў выбух у гадзіну пік. Да станцыі якраз падышоў перапоўнены цягнік. На месцы загінулі 12 асоб, яшчэ 3 памерлі ў лякарнях. 192 чалавекі пацярпелыя ў гэтай трагедыі. 5 маладых чалавек арыштавалі на арендаванай кватэры ў доме па вуліцы Караля ў Мінску. 3 выпусцілі, 2 звінавацілі ў арганізацыі тэракту. Гэта былі Дмітрый Канавала і Владзіслаў Кавалёў. Суд быў неадназначна ўспрыняты ў грамадстве. Адвакатам не далі прывесці ўсе довады. На працэсе былі розныя неадпаведнасці. Тым не менш, абодва хлопцы былі расстраляныя. У Магілёве яшчэ раз судзяць Уладзіслава Казакевіча, хлопца з бензапілой. Яго пасадзілі на 15 гадоў пазбаўлення волі за забойства адной жанчыны і за тое, што ён параніў другую з дапамогай малатка і бензапілы ў гандлёвым цэнтры. Гэтым разам яго судзяць за тое, што ён напаў з нажом на кантралёра ў калоніі. Пагражае яму 25 год альбо пажыццёвае зняволенне. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Яшчэ раз усім прывітанне. Мы працягваем жывы эфір на Еўрарадыё. Пры мікрафоне Маша Калеснікава і мае сённяшнія госці, удзельнікі гурта «Стары Ольса», Марыя Шары і Ілля Кубліцкі. Яшчэ раз таксама прывітанне. Мы размаўлялі пра амерыканскі тур, так, з якога вы прыехалі. Увогуле, 4-й тур, ён быў самы стамляючы, ці ўсё ж ён адрозніваўся ад папярэдніх, можа, нейкай іншай фішкай. Магчыма, вы ўжо гралі падчас яго ў нейкіх іншых локациях, так, ці нейкія такія змены ўсё ж адбыліся падчас яго? Гэтым разам мы захапілі некалькі новых штатаў, дзе мы яшчэ не былі, і мы паехалі на поўдзень. Першы раз былі ў Флорыдзе, і, конечно, у нас былі некалькі дзён на адпачынак, таму мы правялі яго на акіяне і крыху адпачылі, паглядзелі мясцовую экзатычную прыроду і, скажем так, больш дакрануцца да таго, дзе мы былі. Таму што я кажу яшчэ раз, што нашы туры гэта не проста канцэртныя туры, гэта яшчэ і падарожжы, і хочацца даведацца больш, дзе ты бываеш. Больш прызвычаіліся так за минулыя ўжо туры, якія былі, і у кожнага з нас ёсць свае абавязкі. Таму ўжо увайшлі ў нейкую сістэму, скажем так. Мы ведаем, як жыць в туры, хто за што адказвае, таму ўжо ўспрымаецца гэта ўсё прасцей. Складана быць адной жанчынай у мужчынскім калектыве, калі вы ў турах? Я пэўны час працавала адной журналісткай сярод вялікага мужчынскага калектыву, і мне, чэсна скажучы, шчыра скажучы, было вельмі складана. Скажу, што часамі бывае непаразуменне і ўзнікаюць пэўныя складанасці, але мы знаходзім агульную мову, і я такая мама для ўсіх. Таму часта вот. Кажам, не Маша, а мама, да, памыляемся. Таму, і хлопцы мяне паважаюць, любяць, таму... Класна. Вы сябе адчуваеце каралевай. Да. Круто. Слухайце, якія рысы амерыканцам ўсё ж вам найбольш спадабаліся? Вы ж, напэўна, іх ужо вывучылі за гэтыя 143 канцэрты. Так, і, якія б хацелі, можа быць, нейкім чынам так навязаць беларусам? Чаго нам не хапае? Я не ведаю, нейкая ад іх добразычлівасць нейкая ідзе. Яны улыбаюцца, усміхаюцца, і заўсёды ставяць, такія адкрытыя людзі, заўсёды дапамогуць табе.
без всякіх праблем. Там, напрыклад, ну, там, трэба ўмацаваць нешта на сцэне, адразу все, чалавек там прыходзіць, умацовае, ніякіх там няма там того, что вот вы меня там откуда там позвали, там у меня там шмат спраў. Заўсёды все з улыбкай, нават з усмешкай, нават скажа, як гэта лепш рабіць, параіць. Так што вельмі дапамога пастаянная. Мне таксама падалося, што тая публіка больш адкрытая да цябе. Вось не мае значэння, адкуль ты, якога статусу і колькі ты грошай зарабляеш. Вось ты будзеш адкрыты для гурта, можаш кангрэсменам быць, можаш быць фермерам. Вот заўсёды ёсць падзяка такая асабістая, што дзякую вам за канцэрт, это была добрая праца, я атрымала там задавальненне. І няма, скажем так, такой яўнай канкурэнцыі паміж гуртамі, якая часам прысутнічае тут. Я маю, ну, не толькі ў Беларусі, але в прынцыпе на гэтай прасторы. Да, на гэтай прасторы. Вось все адзін аднаму дапамагаюць, конечно, прыглядаюцца і пераймаюць досвед найлепшых момантаў. Вось вучымся і мы, вучацца яны. Ну і просто такая добразычлівасць. А наша публіка, мне падаецца, она такая больш патрабавальная. Вось. Ну, здзівіце мяне. Да. Як вас змянілі туры? Вас як людзей? Не ведаю, просто некаторыя кажуць, што мы на сцэне больш адкрытымі сталі. Вось. Гэта могуць толькі нашы слухачы сказаць. Вось. Я не ведаю. По-моему, цяжка ацэньваць сабе. Мы просто больш самі па сабе расслабіліся. Вот. І вот мы граем, вот мы такие ёсць, вот у нас такі настрой, вот прымайце нас. Больш сыгранасці, больш ансамбля, больш адчування музычна адзін аднога, больш імправізацыі нейкіх. Ну, скажем так, чым больш канцэртаў ты граеш, тым в лепшай форме ты ёсць. Чым зараз плануеце займацца тут у Беларусі? Ну, планы у нас во. Ну, мы, карцей, збіраемся, неяк хочам прабіцца на еўрапейскія фэсты. Вось. І у нас тут планах летам, здаецца, Польша, у нас Германія. А вы вось. ўжо так гэта ўсё... Да, і некія кантакты там завязаць. Да, Маш? А Маша галоўная па кантактах. Да, Маша менеджер. Да, тур-менеджер наш. Ну, таму, вось, это дзякуючы ёй мы так па Амерыцы ўсё, ну, столькі адыгралі канцэртаў, таму... Да. Дарэчы, ваша менеджерка, прадюсерка амерыканская, не вельмі расстроілася, што вось зараз вашыя шляхі расходзяцца? Скажем так, мы планавалі улетку яшчэ тур вось на чэрвень, але адмовіліся ад гэтага. Ну, было немэтазгодна, невыгодна, і у нас ужо былі прапановы тут. Вось, таму вырашылі, што мы ўсё ж такі не паедзем, нам трэба перапынак. Вось. І наша менеджерка, яна агент па браніраванню канцэртаў. І трэба разумець, што гэта не прадюсер. Гэта агент, які проста табе забівае тур і браніруе канцэрты. Гэта чалавек, які не робіць табе рэкламу, ён не робіць там твой, ён не займаецца тваім прамоушанам. Вось, як бы забіў дату, дамовіўся, падпісаў кантракт з пэўным пляцоўкай і ўсё на гэтым. Як бы таму, можа быць, многія думаюць, што калі у нас ёсць нейкі агент, у нас ёсць нейкі менеджер, значыць, мы такі на ўсё гатовенькае прыехалі і самі нічога не робім. І проста іграем канцэрты, адпачываем. Мне падаецца, што многія так могуць думаць. На самой справе сваёй асабістай працы укладаем мы вышэй даху. Вось. Гэта і проста прамоушн в саміх соцсетках, саміх сябе. І размовы, і дасыланне запрашэнняў, і постэры, івэнты, перамовы. Всё, кожны крок будзеш проста ўзгадняць. Менеджерка, конечно, расстроілася, што мы не паедзем на лета, але яна зразумела, і зараз мы як бы шукаем ужо агента ў Еўропе. Ну так, прынамсі я гэтым займаюсь і буду і пішу шмат лістоў, і чытаю, і запытваю розныя кантакты, вось, таму што у нас тут няма свайго менеджера, мы такія незалежныя музыкі, які многія ў нашым... Як і большасць, так? Да, як і большасць, таму вымушаны самі прабіваць сабе шлях.
Гэта патрабуе просто вельмі шмат працы. І калі вы ўзяліся рабіць музычную справу і займацца толькі музыкай, дарэчы, як мы займаемся зараз толькі музыкай, у нас няма дадатковых іншых прац няма. З-за гэтых тураў мы вымушаны былі пакінуць все нашы сталыя працы. Вы дармаеды? Не, мы не дармаеды. Мы атрымалі сертыфікат творчага працоўніка ўсе. Ну вось, падалі. Вы хадзілі ў Мінкульт туды, усе разам? Ці асобна? Не, мы хадзілі разам, Міністэрства культуры, пісалі заявы, давалі ім матэрыялы, што мы накапілі за гэтыя гады. Хадзілі на субяседаванне? Не, мы просто падалі дыск з нашымі відэакліпамі, відэавыступамі, аўдыо, там нашы все ўзнагароды, там былі, ну, там дыпломы, што мы атрымлівалі. І камісія вырашыла, што нам варта даць сертыфікат творчага работніка. Я хочу сказаць, параіць усім музыкам, хто дае канцэрты, хто запісвае. Гурт Акуты хадзіў і ім не далі. Што, хто? Гурт Акуты. Наш вядомы таксама хорошы гурт. Справа ў тым, што ёсць розніца паміж тым, на каго ты падаешься творчы работнік. Ты выканаўца, альбо ты кампазітар, альбо ты аранжыроўшчык, і таму, магчыма, яны проста выбралі не тую... Ясна. Дарэчы, да. Не той накірунак і магло не атрымацца. Мы выканаўцы. Трэба сапраўды вельмі уважліва падыходзіць да гэтага, таму што сапраўды, напрыклад, калі ты падаешся як кампазітару, узнікае шмат пытанняў. Там патрэбна музычная адукацыя, справы. Шмат пытанняў. Калі ты паэт, там, вершы пішаш, таксама можа быць шмат пытанняў. Але калі ты проста падаешся як выканаўца, уже пытанняў менш. Таму раю, конечно, падавацца як выканаўца музыкі. Ну і так, і трэба падрыхтавацца сур'ёзна, сабраць все дадзеныя, все свае ўзнагароды, все свае заслугі перадачыны за апошнія 3 гады. Это реально такі стос дакументаў. Ну, нам было што паказаць, што сабраць, і мы яшчэ абмяжоўвалі, каб влезла ўсё гэта на адзін дыск. Вось, ну, камісія, мы не хадзілі на сабеседаванне, мы нас разглядалі завочна. Таму што мы якраз з'ехалі ў ЗША, таму нам уже паведамілі туды, што мы атрымалі таму. Ясна, класна. То бок вы 10 гадоў зараз можаце не працаваць і займацца толькі любімай справай. Не, на 5. Даецца. Так што мы не дармаеды. Падкрэсліць прашу. Сябры, я нагадваю, што сёння госці жывога эфіра Еўрарадыё Марыя Шары і Ілля Кульбліцкі з гурта Стары Ольса. Калі ласка, задавайце ім пытанні. За лепшае пытанне дыск «Вада, хмель, солад». Дарэчы, сёння гэты дыск можа стаць лепшым фолк-дыскам 2017 года, калі пераможа на ўзнагародах, музычных ўзнагародах «Эксперты Бай». Паслухаем? Давайте. П'ють піва мястэчкі, п'ють піва і вёскі, і панства статэчна, і люд вельмі просты. П'е піва і худы, п'е піва і тлусты, і дзядцы ваброды, і хлопак без вусы, і з куфля ў страўнікі лецца вясёла, напой старадаўні, вада, хмель, солад. П'ють піва країни, п'ють піва народи, і граф при каміні, і злодій безродний. Піва паненки, п'ють піва панові, за талер старенькі, за злоти нове. І з куфля у страўнікі лється весела, напой стародавній, вода, хмель, солод.
Сябры, мы працягваем жывы эфір Еўрарадыё. Сёння нашыя госці, удзельнікі гурта «Стары Ольса», Марыя Шары і Ілля Кубліцкі. Калі ласка, задавайце пытанне за лепшае пытанне. Дыск, апошні дыск гурта «Вада, хмель, солад». Дарэчы, там жа нядаўна была такая штука, і ўсе яе посцілі, што нарэшце Металліка адгукнулася на ваш кавер. Бачылі вы гэта ці не? Ну, конечно, бачылі. Не, там, напэўна, ну, там Джеймс Хэтфілд, але гэта, ну, написано, што это фан-старонка, я не разумею. Это, напэўна, неафіцыйная его старонка. Ну, але там вельмі гэта карысна, таму што там удзельнікаў, сколько там? Вельмі там каля мільёнаў ужо праглядаў, да, на Facebook. Каля мільёна удзельнікаў да, самой старонкі падпісантаў і каля 2 мільёнаў праглядаў і, скажем так, гэта зноў некая новая хваля гэтай Металлікі. Хочу сказаць, што гэта, конечно, відэа, которым уже 3-4 гады, яны да гэтага часу яшчэ працуюць і ўсплываюць вось такім чынам. Ну, не толькі Металліка. Металліка найбольш, але як бы каверы робяць сваю справу да гэтага часу. Дарэчы, нехта вось з аўтараў адгукнуўся, можа быць, на вось гэтыя каверы. Маеце вы нейкія там вось водгукі, не? Не зразумела, водгукі... Ну, ад аўтараў, ну, ад тых, хто гэтыя у сэнсе песні ствараў. Не, ніякіх ліст, ну, так мы, здаецца... Ну, мало ли там недзе хтосьці нешта напісаў у каментах, не? Не, в каментарах, конечно, шмат што пішуць і... Ну, звычайна, так, як бы, слухачы, фанаты гэтай музыкі, а самі, як бы, кампазітары, там, хто ствараў гэтую музыку, не, мы такого не чулі. Але зараз назіраецца хваля, што вось пасля гэтага перапосту там на старонку Джеймса Хэтфілда пайшла хваля ў Польшчу, дагэтуль не была ў Францыю. Карацей, захопліваем новыя краіны, яны прыходзяць туды як навінка. Не плануеце працягнуць увогуле працу з каверамі, раз все ж это все запатрабавана? Слухайте, это такая штука небяспечная, потому что все пачынаюць думаць і пісаць, што мы займаемся каверамі, што мы нейкі кавер-бэнд, который просто в нейкім незвычайным стылі працуе. Гэта кепска працуе на гурт. Мы спыняемся з гэтымі каверамі, і ўжо як напэўна 2 гады мы больш нічога не робім, хаця прапановы сыпяцца да гэтага часу, зрабіце тое, там, Medieval Classic Rock 2, Medieval Pop Music, все хочуць нейкае такое. Ну, нам варта як бы сваю творчасць, таму што гэта унікальна, гэта цікава, гэта каціруецца на замежжы. Дарэчы, хочу перадаць прывітанне ўсім нашым сябрам, слухачам з Амерыкі, з Европы, якія альбо зараз глядзяць, альбо хутка прачнуцца і будуць глядзець. Вось, так што да новых сустрэчаў. Да, дзякуем ім вялікі за падтрымку, мы гэта адчувалі падчас тура, падчас усіх тураў у ЗША. Вялікі дзякуй. Ну, вы глядзіце, зразумела, што зараз вы там канцэртамі займаецеся, плануеце фестывалі на лета, так? Пачакайце. Водгукі Антон Владимирович піша, прыемна вас убачыць, чакаем у ЗША. Прывітанне, Антон. Так, ну, вы плануеце там фестывальнае лета, так? Нейкі новы альбом, уже думаеце над тым, якім ён можа быць? Пакуль што з альбомамі мы спыніліся, у нас ёсць, мы трошкі ў іншы накірунак сыходзім, у нас ёсць такая задума зрабіць шыкоўную батлейку і старадаўнюю батлейку, і з цікавым спектаклем, ужо распрацаваны сцэнар, і ідзе праца над рэквізітам, над самой шафай, над лялькамі. Да, это будзе такі спектакль, але такая рэканструкцыя сярэднявечнага, там рэнесанснага батлейкі. Это будет полностью с интермедиями, с шоу, каратей. Да, ну, инструменты будут, отповедно, наши средневечные. Лютня, флейта, там, дуда. Ну, ось. Тому, ну, нечто будет новое такое. Сябры, мы вымушаны ўжо заканчваць, але тут яшчэ одно пытанне прыйшло. З якім гуртом вы б жадалі выступіць на адной сцэне? Хуценька адказваем, таму што заканчваецца эфір. З якім гуртом? Я нават не ведаю, як адказаць.
З металікай? Калі яны прыедуць на Дынамо граць свой вялікі сольнік. То, конечно, мы выступім, адназначна. Мы пасля эфіру вызначым все ж, якое з двух пытанняў было лепшым. Я нагадаю, што нашы сённяшнія госці Марыя Шары і Ілля Кубліцкі, гурт «Стары Ольса». 14-го яны чакаюць вас у Берасці, а 22-го у Мінску у рэстарацыі «Друзья». Дзякуй вам. Дзякуй вам. Дзякуй. Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё.